Пачнём з таго, пра што не прынята казаць у голас. Большасць магутных шаі-інструментаў ChatGPT, Claude, Gemini афіцыйна недасяжныя для карыстальнікаў з Беларусі. Санкцыі ЗША, карпаратыўная палітыка, геаблакіроўкі. Беларускія і расійскія банкаўскія карты не прымаюцца для аплаты. Гэта факт. Мы не будзем расказваць вам, як гэта высці. Але мы таксама не будзем казаць, апусціце рукі і сядзіце з нататнікам і калькулятарам у барацьбе за свае каштоўнасці. Абмежаванне – гэта кантэкст, а не прысуд. Пытанне не ў тым, ці ёсць у вас дасяг да ChatGPT. Пытанне ў тым, ці ёсць у вас дакладна сфармуляваная мэта. Калі ёсць мэта, заўжды знойдзецца інструмент. Калі мэты няма, не дапаможа нават GPT-5. Самая частая памылка, якую мы бачым, браць інструмент і думаць, як яго прымяніць. Правільны парадак адваротны. Мэта, задача, інструмент. Не, хачу выкарыстоўваць шаі, а вось так. Я каардынатар НК, што працуе з бежанцамі ў Варшаве. Мне трэба апрацаваць 200 зваротаў грамадзян за апошні месяц і выявіць 3-5 галоўных праблем, пра якія пішуць людзі, каб падрыхтаваць справаздачу для донара. Адчуваеце розніцу? Чым дакладней вы апісваеце сітуацыю, тым карысней адказ. Шаі не чытае думкі, але добра разумее кантэкст. У файлах да гэтага занятка вы знойдзеце гатовыя шаблоны промптаў для вызначэння мэты, для пошуку інструментаў, для тыповых задач НК. Выкарыстоўвайце іх як аснову і адаптуйце пад сябе. Самая частая памылка пачаткоўцаў пачынаць з пытання, які шаі-сервіс выбраць. Правільнае пытанне, якую канкрэтную задачу я хачу вырашыць. Часта апаноўваецца, што пад вашу задачу патрэбны не шаі, а проста добры шаблон у Google Docs. Цяпер пра тое, з чаго пачаць наўпрост зараз. Telegram-бот AI for Buy. Мы яго правяралі. Ён дакладна працуе з тэрыторыі Беларусі, без рэгістрацыі, без карты, без VPN. Ёсць шмат падобных інструментаў. Яны з'яўляюцца і знікаюць. Мы прапануем вам адзіны правераны і стабільны варыянт для старту. Адкрывайце Telegram, знаходзіце AI for Buy. Фармулюйце задачу па схеме, якую мы толькі што разабралі. Атрымлівайце варыянты. Пачынайце. Давайце разам пройдземся па ланцужку мэта, задача, інструмент. Спачатку мэта – падтрымаць валанцёраў. Потым задача – вылучыць матывы і перашкоды з анкет. Інструмент у апошнюю чаргу. У промпце я ўказаў, што дадзены мусіць быць без рэальных імёнаў. Гэта важна. Глядзіце на структураваны вынік. Цяпер удакладняем промпт. І вось за некалькі хвілін гатовая аснова для справаздачы. Сітуацыя не такая безнадзейная, як здаецца. Частка інструментаў дасяжная без абмежаванняў. Трэба толькі ведаць, дзе шукаць. HuggingChat, LeChat ад Mistral, Perplexity, Copilot праз Bing – гэта інструменты дасяжны бясплатна і без геаблакіровак. Асобна пра расійскія мадэлі. Тут важна не быць катэгарычнымі там, дзе сітуацыя патрабуе адценняў. Калі дзейснасць вашай арганізацыі перасекаецца з інтарэсамі дзяржавы, выкарыстанне Яндекс.GPT альбо GigaChat вельмі небяспечна. А дадзеныя захоўваюцца, могуць быць перададзеныя спецслужбам. Цэнзура зашыта ў архітэктуру. Гэта тэхнічны факт. Але калі вы, напрыклад, аб'яднанне бацькоў дзяцей з асаблівасцямі развіцця і ваша мэта – выпрацоўка метадаў камунікацыі, то тут трэба выкарыстоўваць усе дасяжныя інструменты. Правіла простае. Чым бліжэй ваша дзейнасць да палітыкі, праваабароны альбо журналістыцы, тым старажэй падыходзіце да выбару інструментаў. Якія мадэлі дасяжны ў Беларусі, а якія падвергліся новым санкцыям? Мы з вамі ўжо разабраліся.
Гэта інфармацыя, якую трэба рэгулярна правяраць. Сітуацыя мяняецца. На чым мы хочам спыніцца падрабязней? Гэта лакальныя мадэлі. Пачнём з тэорыі. Што гэта такое, якая тэхніка патрэбна і як гэта ўплывае на бяспеку. Лакальная мадэль – гэта шаі, які працуе на вашым уласным кампутары. Без інтэрнэту, без знешніх сервераў, без логаў. Дадзены фізічна не пакідаюць вашу прыладу. Гэта не абяцанне кампаніі, гэта тэхнічны факт. Ніхто не можа перахапіць вашыя запыты. Ні хакеры, ні спецслужбы, ні сама кампанія. Ніякай цэнзуры. Мадэль адказвае тое, над чым навучана, без карпаратыўных фільтраў. Для актывістаў і НКА, якія працуюць з чуллівай інфармацыяй, гэта прынцыповае адрозненне ад любога хмарнага сервису. А теперь уявите, вы загрузили в чат GPT гісторыю кліенткі вашай НКА, жанчыны, якая збегла з дому ад гвалту. Аднаго гэтага можа быць досыць, каб праз год гэтай дадзенай трапілі ў навучальную выбарку. Гэта не параноя, гэта рэальная палітыка многіх сервисаў. Цяпер пра тэхніку. Добрая навіна. Ніякага спецыяльнага абсталявання не трэба. Звычайны ноутбук з 16 гігабайтамі аператыўнай памяці. Гэта дастаткова камфортны старт. Шмат хто пытаецца, а навошта відэакарта? Відэакарта – гэта спецыяльны чып, які робіць адно і тое ж, але ў 5-10 разоў хутчэй. Без відэакарты мадэль думае 5-15 секунд на кожны адказ. Для разовых задач гэта нармальна. З відэакартай амаль імгненна. Калі ваш ноутбук куплены пасля 20-го года і мае 16 гігабайтаў памяці, вы ўжо гатовы да старту без ніякіх дадатковых выдаткаў. А цяпер галоўнае пытанне, для каго гэта рэальна актуальна? Лакальная мадэль не для ўсіх і не заўжды. Але ёсць выпадкі, калі гэта не опцыя, а абавязак. Вы працуеце з чуллівымі дадзенымі, асабістыя дадзеныя актывістаў, унутраныя дакументы ініцыятывы, стратэгічныя планы. Тады выкарыстоўвайце толькі лакальную мадэль. Не існуе ідэальнага універсальнага інструмента. Існуе правільны інструмент пад вашу канкрэтную задачу. 3 думкі, якія трэба забраць з гэтага урока. Першае. Абмежаванні – гэта кантэкст. Мэта – гэта сіла. Пачынайце з мэты, а не з інструмента. Другая. Лакальная мадэль не панацэя і не для ўсіх. Але, калі вы працуеце з чуллівай інфармацыяй, гэта адзінае бяспечнае рашэнне. І апошняе. Час на наладку лакальнай мадэлі – гэта больш, чым гадзіна-дзве. Будьце да гэтага гатовыя. Але гэтай гадзіны вернуцца вам 100-кратна. Адкрыйце AI for Buy у Telegram наўраз зараз. Напишите одну реальную задачу вашей инициативы. Пройдите ланцужок. Мета, задача, инструмент. До зустрічі! Возьмем один промпт и проверим его у 3 бесплатных инструментах. Запыт один и той же, а мы атрымалі 3 розных выніка. Глядзіце, дзе мова жывейшая і дзе менш памылак. Гэта і ёсць крытэрый выбару. Фаварыт выбіраецца пад вашу мову і тэму, а не па рэйтынгах.